слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Наша вера». Нядаўна мы з дачкой ехалі ў польскім цягніку па маршруце Гданьск-Варшава. Гэта быў новы досвед, бо ў купе знаходзілася 8 чалавек. Разам з намі ехалі 2 маладых чалавека з Нямецчыны. У іх у вушах былі якасныя і дарагія слухаўкі. Жанчына сярэдняга ўзросту сядзела з кнігай у руках, а яшчэ сучасная дзяўчына, мужчына-пенсіянер, жанчына-інвалід, якая спачатку чытала газету, а потым разгадвала крыжаванку. Я сядзеў і думаў, якія мы розныя, са сваімі планамі на дзень і мэтамі на жыццё. Але незалежна ад месца пражывання і сацыяльнага становішча нам усім патрэбныя вера і Евангелле. Неяк да нас у царкву прыйшоў малады чалавек. Жыве недалёка, ён праваслаўны. У нядзелю наведвае царкоўную службу, потым прыходзіць да нас пагутарыць. Гісторык па адукацыі, чытае Евангелле. Падчас размовы ён падзяліўся, што не мае сэнсу жыцця. Высветлілася, што нават у Бога не верыць. Менавіта веру Ісус шукаў сярод габрэйскага народа. На вялікі жаль, пахваліў за веру не вучняў, не кніжнікаў і фарысеяў, а язычніцу, жанчыну-хананіянку і акупанта, рымскага сотніка. Богу не важна, які ў цябе рэлігійны досвед, яму важна, ёсць у цябе вера ці не. Гэта разумеў апостал Павел, таму і жадаў дасягнуць Евангеліем усіх, каго толькі можна. Ён і яго супрацоўнікі ахапілі пропаведзю Евангелія ўсходнюю частку Рымскай імперыі. Царква, якая адпраўляла яго ў місіянерскае падарожжа і перад якой ён рабіў справаздачу, знаходзілася ў Антыёхіі сірыйскай. Але апостал глядзіць далей. Ён жадае распаўсюдзіць Евангелие на захад, у Ішпанію. У канцы свайго паслання да рымлянаў ён піша пра гэта. Для жыхароў таго часу гэта край зямлі. Яму патрэбна моцная абшчына, якая будзе гатовая садзейнічаць гэтай працы. І ён спадзяецца на царкву ў Рыме. Мы не ведаем, ці дасягнуў ён Ішпаніі, а вось у сталіцы імперыі ён апынуўся. Больш таго, нарадзілася такое каштоўнае пасланне. Мэта напісання растлумачыць Евангелие. Размова пра Евангелие заўсёды размова пра веру. Сёння мы будзем чытаць некалькі вершаў з першага раздзелу гэтага паслання. У першых 3 раздзелах Павел апісвае бядотнае становішча чалавека перад Богам і тое, што збаўленне нельга заслужыць з дапамогай закону. Патрэбна вера. Таму найперш дзякую Богу майму праз Ісуса Хрыста за ўсіх вас, што вера ваша абвяшчаецца ва ўсім свеце. Бо сведка мне Бог, якому служу духам маім у Евангелі Сына Яго, што несупынна узгадваю вас, заўсёды просячы ў малітвах маіх, каб некалі ўжо давялося мне з волі Божае прыйсці да вас. Бо я жадаю бачыць вас, каб даць вам нейкі дар духоўны дзеля ўмацавання вашага. Гэта значыць суцешыцца супольна з вамі верою адзін аднаго, вашаю і маёю. Наша вера вызначае наша жыццё. Раз так, тады як адрозніць веруючага чалавека ад няверуючага? Знешняя цяжка. Усярэдзіне такія людзі яшчэ як адрозніваюцца. Ці існуюць цалкам неверуючыя людзі? Па маім досведзе, не. 2020 і 2022 гады прынеслі ў наша жыццё больш веры пры планаванні. Калі я прызначаю сустрэчу ці думаю пра адпачынак, я не ведаю, што адбудзецца, але веру, што планы ажыццявяцца. Калі саджуся ў аўто, таксоўку, маршрутку, аўтобус, цягнік, самалёт, не ведаю, ці дабяруся да вызначанага месца, веру ў гэта. Калі раніцай расплюшваю вочы і устаю з ложка, сапраўды не ведаю, але веру, што зноў яго лягу. Я ведаю, што мяне кахаюць,
але толькі веру, што будуць і далей кахаць. Калі мы кажам пра біблейскую веру, гэта значна больш, чым чаканне і здагадкі. Вера – гэта першым чынам вырашаная праблема з грахом. Гэта жывыя адносіны з Богам і заўсёды крок наперад. Паслухайце прыклад пра веру Паўла. Яго пропаведзь – гэта не сядзі і слухай. Яго аповяд пра Бога праймае ўсё яго жыццё і планы. З вераю ў Бога ён злучае ўсе дабраславенні, мінулыя і будучыя. Мы прачыталі «Дзякуй Бога», «Маю яго сведкай», «Служу яму», «Шукаю волі Божай». Павел быццам кажа «Мая вера злучана з Богом». Гэта прымушае нас задумацца над пытаннем «А наша?». Каб адказаць на гэта пытанне, трэба разабрацца, якая вера з'яўляецца біблейскай і заўгоднай Богу. 8 верш. «Найперш дзякую Богу майму праз Ісуса Хрыста за ўсіх вас, што вера ваша абвяшчаецца ва ўсім свеце». Першае. Нам патрэбна вера, якая услаўляе Бога. Павел цешыцца, што вера рымлянаў становіцца вядомай. Яны распавядалі іншым пра вялікія справы Божыя ў сваім жыцці. Вера рымскай царквы была прыкметнай на мапе імперыі. У сваіх братах і сёстрах з рымскай царквы Павел бачыў паслядоўнікаў Аўраама, а ў іх жыцці яго сляды веры. 9 верш. «Сведка мне Бог, якому я служу духам маім у Евангелі Сына Яго». Другое. Нам патрэбна вера, якая матывуе нас. Павел ужо засведчыў, што вера рымскіх вернікаў жывая і дзейсная. Дзякуючы веры ў Бога і яго Сына Ісуса Хрыста ёсць жаданне і натхненне распаўсюджваць Евангелие. Бог матывуе і Паўла. Для яго няма больш важнай справы, чым пропаведь. Я чытаю гэтыя радкі і думаю, ёсць хрысціяне, для якіх галоўнае не галоўнае. Між тым нам зразумела, знайшоў веру, дапамажы яе знайсці іншым. Мне распавядалі пра аднаго паважанага пастара, які аднойчы прыехаў у Беларусь. На сустрэчы яго папрасілі «Сфармулюйце мэту вашага жыцця». Ён адказаў «Гарэць, каб запальваць іншых». Менавіта такім было служэнне апостала, і ён набліжаўся да Бога, каб іншых набліжаць да яго. Такая мэта вартая для пераймання. 10 і 12 вершы. «Несупынна узгадваю вас, заўсёды просячы ў малітвах маіх, каб некалі ўжо давялося мне з волі Божай прыйсці да вас, бо я жадаю бачыць вас, каб даць вам нейкі дар духоўны дзеля ўмацавання вашага, гэта значыць суцешыцца супольна з вамі, веруй адзін аднаго, вашаю і маёю». Трэцяе. Нам патрэбна вера, якая аб'ядноўвае вернікаў. Павел заклікае нас да актыўнага ўдзелу ў жыцці адзін аднаго. У канцы мінулага года мы з сям'ёй ездзілі ў наведванне адной вясковай царквы. Па дарозе слухалі пропаведь трансусветнага радыё. Яна была пра Варнаву. Хто не памятае, гэта не імя, а мянушка, сын суцяшэння. Ад габрэйскага Барнабе, сын, але той, які адлюстроўвае кагосьці, нейкую якасць. У нашым выпадку суцяшэння. Аднак сэнс грэчаскага слова той, хто гатовы прыйсці і дапамагчы змяніцца. Гэта задача Духа Святога, суцяшальніка. Такім было жыццё Варнавы ў Антыёхіі, у адносінах з вернікамі, Паўлам і Маркам. Ці не гэтак сама дзейнічае апостал Павел? У пасланні да рымлянаў у 15 раздзеле 29 вершы мы чытаем «Я ведаю, што, прыйшоўшы да вас, прыйду ў поўні дабраславення Евангелія Хрыстова». Што гэта за поўнае дабраславенне Евангелія? Не толькі вучыць, але і вучыцца. Ці гатовы я убачыць у верніках лепшых настаўнікаў? Ці гатовы я пры дапамозе Духа Святога і Слова зменьвацца? Вера вернікаў з Рыма услаўляла Бога, матывавала да служэння, аб'ядноўвала. Якія сляды пакідае мая і ваша вера? Веры огонек я берегу в своей душе,
что с небес от Господа сошел. Он живет в душе моей давно-давно уже, с той поры, как Бог меня нашел. В нем нахожу смысл бытия, с ним сердце сияет Божий свет, и счастья без него мне нет. Он освещает жизнь мою, ведь он добрый друг, помощник мой. Он мой огонек святой. С огоньком в душе не одиноко мне в пути, с ним и безопаснее идти. Он излечит душу и мир Божий подарит, если огонек еще горит. В небытие все отойдет, исчезнет богатство, слава вмиг, растает птицей, улетит. Но унаследует со мной тот город желанный и святой. Он огонек живой. Нахожу смысл бытия, с ним сердце сияет Божий свет, и счастья без него мне нет. Он освещает жизнь мою, ведь он добрый друг, помощник мой. Он мой огонек святой. Божий огонек, то пламя истины святой, души одинокие согрей. И тебя, мой друг, согреет лучик тот святой. Только к Богу поспеши скорей. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.